Сямейная пара Сергей и Татьяна Лисовы проживаюць у Петрыкаве. На прыём грамадзян звярнуліся з пытаннем об адкрыцці ў райцэнтры крамы у прыватным доме. Будынак першапачаткова аформлены як жыллё, і перавесці яго ў нежылы фонд аказалася няпростай задачай. Это вам по-новому надо делать проект, чтобы прошла вся пожарная служба, санстанция и т.д. Перспектива развития, допустим, района, города. Сказать, давайте здесь. Ну подобрать мы покуда. Ну давайте так договоримся. Попробуем подобрать. На прыёме таксама ўздымаліся пытанні якасці дарог і юрыдычныя нюансы, звязаны з грамадзянствам, скасаваннем кантракту і налічэннем заработнай платы. Усе звароты ўзяты на асабісты кантроль. Наступны пункт на парадку дня – абмеркаванне праграмы развіцця Прыпяцкага Палесся. У рамках яе рэалізацыі ў Петрыкаве з'явіцца фізкультурна-аздараўленчы комплекс з заламі адзінаборстваў, тэніснымі кортамі і басейнам. Акрамя таго, у раёне актыўна вядзецца будаўніцтва жылля для запатрабаваных спецыялістаў і аб'ектаў сельскагаспадарчага прызначэння. В рамках программы будет строиться комплекс на 1200 голов в Полесье Агроинвест. Это поручение главы государства. Также это мероприятие будет реализовано в 2027-2028 годах. Также у нас будет строиться рыбокомплекс УЗВ по выращиванию ценных видов рыб. Это форелевое хозяйство. Также Полесье Агроинвест. Уже проектная документация в стадии разработки. Начало строительства в следующем году с участием капитала Мозырского нефтеперерабатывающего завода. За першае паўгоддзе 2026 раёнам выканана 9 з 10 паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця. Адставанне пакуль па экспарце турыстычных паслуг, але сітуацыя выправіцца. 15 жніўня ў аграгарадку Ляскавіча пройдзе 9-й міжнародны фестываль этнакультурных традыцый «Кліч Палесся», на які чакаецца до 50 тысяч гостей. Полесье – это масштабный уже международный проект, я вам скажу. И люди ждут его. Дуб стоит. Я это помню решение. Долго спорили, быть, не быть. И Степан Николаевич Бомбиза: Александр Егорович, надо. Он говорит: ну ладно, Полешуки, уговорили быть этому фестивалю. Почему глава государства, он с такой ностальгией, особенно в последнее время, он говорит о селе. Он говорит: надо сохранить деревню. Не колхоз, не совхоз, а деревню. Потому что истоки наши именно здесь. Традиции именно здесь. Падчас рабочай паездкі ў раён Михаил Русы азнаёміўся з ходам уборкі кукурузы ў гаспадарцы Полесье Агроинвест. Пасяўныя плошчы пад гэтую культуру больш за 4000 гектараў, з якіх 1000 адведзена пад збожжа, астатняе на сілас. За засушлівага лета уборку пачалі раней запланаванага тэрміну. Работает здесь комплекс, 4 единицы отвозки. Мы за 2 дня заготовили 1200 тонн зеленой массы. Планируем закончить эту яму завтра буквально. Планируем промежуточную культуру сев редьки, масличной, для того, чтобы получить еще один урожай. Усяго ў Петрыкаўскім раёне убрана больш за 70 збожжавых з улікам рапсу. Завяршыць жніво плануецца да канца гэтага тыдня. Паралельна вядзецца сяўба азімага рапсу. Ураджай мінулага года быў добры, тэхналогія адпрацаваная, таму плошчы пашыраць. Пасеяць азімы рапс плануюць да 25 жніўня. Владислава Голобокіна, Валерий Гапанько, телерадыёкампанія «Гомель».